Польскі ўрад рыхтуе праект закона аб грамадзянстве. Што пра яго вядома? Урад Туска хоча ўвесці тэст на грамадзянства. Прыклады пытанняў і якія шансы, што гэты тэст стане абавязковым. І ўвогуле, як зараз атрымаць польскае грамадзянства? Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансэрык смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Сябры, менш чым за 2 месяцы пачнецца кампанія падатковых разлічэнняў з дзяржавай, і вы будзеце падаваць свае дэкларацыі ПІТ. Як вы ўжо ведаеце, у гэтых дэкларацыях можна ўпісаць, каму вы хочаце перадаць 1,5% падаткаў, якія вы ўжо заплацілі ў бюджэт Польшчы. Падчас папярэдняй кампаніі мы крыху запозна стартавалі са сваім зборам. Але ў гэтым годзе мы ўжо можам вам адразу сказаць, што такая магчымасць будзе. Таму, калі ласка, чакайце на анонсы з нашага боку. Як толькі ўсё будзе вядома, мы адразу дадзім вам рэквізіты. І калі пачнецца разлічэнне пітам з падатковай, то, калі ласка, пазначайце нас у сваіх дэкларацыях, і гэта будзе ваш унёсак у стварэнне нашага падкаста. І вы станеце часткай сям'і, зроблена ў Польшчы. І гэта вас нішто не каштуе. То бок гэта ўжо тыя грошы, якія вы так ці інакш заплацілі ў бюджэт. Кірыл, прывітанне. Мы не ў адным выпуску абмяркоўвалі розныя праекты законаў аб польскім грамадзянстве, то бок змены, якія могуць наступіць для мігрантаў, замежнікаў, якія хочуць атрымаць польскае грамадзянства. Ёсць зараз некалькі праектаў законаў, і мне падаецца, што даўно пра іх нічога не чутна. Што там увогуле адбываецца? Насамрэч, на дадзены момант у Сейме Рэчы Паспалітай ужо ляжаць 3 гатовыя законапраекты. Гэта першы законапраект дэпутатаў права і справядлівасці, які быў складзены ў Сейме яшчэ перад прэзідэнцкімі выбарамі. Таксама гэта прэзідэнцкі законапраект. Гэта тыя самыя знакамітыя 10 гадоў на карце сталога побыту, якія таксама шырока абмяркоўваліся ў нашым падкасці, увогуле сярод мігранцкай супольнасці. І, канешне ж, гэта той знакаміты, нашумеўшы апошні законапраект дэпутатаў права і справядлівасці, які фактычна азначаў бы неверагодна жорсткі падыход да атрымання іншаземцамі грамадзянства. Ну, калі коротка пра жорсткі, што там C1 польская мова, шмат гадоў чакаць. C1 польская мова, фактычны час чакання на грамадзянства ад 15 до нават 20 гадоў з улікам бюракратычных працэдур. Ну, карацей, гэта законапраект, які быў бы аднім з найбольш жорсткіх ва ўсёй Еўропе агулам. І, канешне ж, мы таксама гэта ўжо абмяркоўвалі ў нашым падкасце, што грамадзянская кааліцыя у асобе міністра ўнутраных спраў Марчына Кірвінскага абвесціла, што таксама працуюць над зменамі. Але пакуль што яшчэ не да канца вядома, які гэта будзе дакладны законапраект. Праект закону яшчэ не гатовы, гэта трэба падкрэсліць, але ўжо адбыліся першыя крокі, якія дазваляюць нам зазірнуць у будучыню і паглядзець, што ж усё ж такі ўрад Дональда Туска запрапануе іншаземцам, якія хочуць асядліцца у Рэспубліцы Польшча. Перад тым, як мы паразмаўляем пра гэты праект, давай яшчэ ўзгадаем пра апошні гучны праект ПІС, дзе былі гэтыя C1 польская мова і чакаць 100-500 гадоў. Так, фактычна мы і пісалі у нашых суполках у Ютубе і таксама у нашых персанальных соцсетках. І я дакладна ведаю, што вельмі многія з нашых глядачоў-глядачак пісалі свае меркаванні, высылалі анкеты на старонцы Сейму. Так вось, 5 лістапада гэтыя грамадскія абмеркаванні скончыліся. З таго, што я глядзеў па стане на ўчора, здаецца, 4300 ці 4800. Вось тут я ўжо магу крыху памыліцца. Больш за 4000. Але значна больш за 4000. То бок людзі былі актыўныя, сапраўды, і даслалі вельмі шмат сваіх меркаванняў. 7 лістапада Сеймам, канцылярыяй Сейму Рэчы Паспалітай, гэты праект закона быў скіраваны на першае чытанне. Пакуль што яшчэ не прызначаная дата, і невядома, калі дакладна адбудзецца першае чытанне ў Сейме, але, прынамсі, быў дадзены нейкі ўжо ход, так, вось гэтай справе. Канешне, я ізноўку паўтараю, на маё меркаванне, няма аніякіх шансаў, каб гэты праект закона быў
прыняты далейшыя падзеі вось пра які мы яшчэ там за пару хвілін паразмаўляем вось адносна таго што рыхтуе ўрад паказваюць што ўрад скажем так мае значна іншы падыход вось аніжэлі тое што было прапісана у праекце закону дэпутатаў права і справядлівасці. Вось давай тады пераходзіць да праекта ўраду. Увогуле я б хацеў тут яшчэ такі пункт тэхнічны абмеркаваць, што калі уносіліся праекты ПІС ці Карэля Наўродскага, яны вось проста яны іх напісалі і вось падалі. Вось будзе так. Урад правёў дыскусію. Зараз яны публікуюць, потым падрабязней пра гэта распавядзем, там прыклады пытанняў у тэсце, якія яны прапануюць. То бок неяк яно так ланцужком ідзе. Вось распавядзі на пачатку пра дэбаты. Што гэта было такое? Так, Міністэрства ўнутраных спраў зладзіла дэбаты, каб абмеркаваць вось такі брейнсторм, так, каб абмеркаваць ідэі, якія ўвогуле ёсць, і стварыць нейкую дарожную мапу, скажем так, вось як ты сказал, ланцужочак, так вось, каб гэты працэс неяк ішоў. І гэта, скажем так, прынамсі стварае ўражанне нейкай адкрытасці. Так што вось можна фактычна адкрыта абмяркоўваць, уносіць нейкія свае прапановы, ось ці выказваць свае меркаванні наконт тых ці іншых пунктаў, якія абмяркоўваюцца. На гэтыя дэбаты былі запрошаны прадстаўнікі ўсіх палітычных партый. Ось, і таксама быў запрошаны гаспадар прэзідэнт. Карэль Наўродскі, на жаль, не даехаў. Вось, не тое, каб не хацеў, у яго проста былі там іншыя планы. Вось, усё ж такі галава дзяржавы мае напружаны графік. 27 кастрычніка у Міністэрстве ўнутраных спраў на чале з Марчынам Кірвінскім адбылося паседжанне вось гэтай такой працоўнай групы, скажем так, вось па гэтым пытанні. Вось, яна не была поўнасцю публічнай. Вось была толькі першая публічная частка, вось на падставе якой ўжо можна там прынамсі нейкія высновы, скажем так, рабіць. Ось, конечно, найцікавейшае вось гэта тэст на грамадзянства, пра які мы яшчэ прадмаўляем. Астатняя частка была закрытай. Доступу журналістаў не было ўжо трансляцыі ў інтэрнэце, ось, таму, скажем так, пакуль трэба чакаць. Грамадзянская кааліцыя абяцала, што прыкладна напрыканцы кастрычніка будзе ўжо нейкі праект закону. Ну, як мы бачым, зараз ужо амаль што сярэдзіна лістапада, праекта закону яшчэ няма. Ось, ёсць толькі, скажем так, некаторыя пункты вось на гэтай дарожнай мапе, па якіх мы ўжо зможам рабіць прынамсі нейкія высновы. Ось, і ведаць да чаго проста людзям рыхтавацца, калі што. Калі вы шукаеце, як класна правесці час усёй сям'ёй разам з дзецьмі, то у нас ёсць для вас прапанова. Музей Полін запрашае на сямейную сустрэчу на беларускай мове 16 лістапада. У праграме чытанне кнігі «Як завесці дыназаўра» разам з аўтарам Андрэем Скурко і творчыя майстар-класы. Што вас чакае, акрамя чытання кнігі? Вы сможаце стварыць уласную кнігу пра любімага дыназаўра разам з ілюстратаркай Воляй Кузьміч. А таксама арганізатары абяцаюць нейкае сакрэтнае заданне. Сустрэча бясплатная, але патрэбна рэгістрацыя праз электронную пошту. Усе падрабязнасці будуць у апісанні пад гэтым відэа. Запрашаем. Ну вось так, мне таксама падаецца, што з аднаго боку мы не ведаем сам законапраект, які хутчэй за ўсё яшчэ рыхтуецца. З іншага боку, мы можам паглядзець, у які кірунак усё ідзе. Бо сам Марцін Кірвінскі, міністр і так галоўны твар гэтага праекта, шмат на самой справе распавядае, на якіх слупах усё будзе будавацца. Распавядзі. Так, дакладна, Марчин Депорт Кірвінскі, то бок чалавек, які, скажем так, даволі жорсткі мае падыход, так ці інакш, бо ён адказны за ўсе гэтыя дэпартацыі, якія адбываюцца. Там слушна ці неслушна можна дыскутаваць, вядома, бо кожны выпадак ён індывідуальны. Але так, ён выступіў падчас гэтага паседжання і сказаў, што ўвогуле ўрад, у адрозненне, напрыклад, ад дэпутатаў права і справядлівасці ці прэзідэнта, якія, скажем так, проста кіруюцца тым, каб зрабіць больш жорсткім падыход, так, то ўрад мае падыход іншы. Больш, як і назвалі, шырокі падыход да справы набыцця іншаземцамі польскага грамадзянства. Марчин Кірвінскі назваў 4 філяры, то бок 4 слупы, на якіх яны збіраюцца апіраць вось усю гэтую сістэму натуралізацыі польскіх грамадзян іншаземнага паходжання. Першы слуп – гэта лаяльнасць у стасунку да польскай дзяржавы. Як гэта будзе правярацца? З таго, што ўжо выцекла з Міністэрства ўнутраных спраў, трэба будзе пісаць папер. Папер, дзе ты пасвядчаш, так, то бок дэкларуеш сваю лаяльнасць у стасунку да Рэчы Паспалітай. Ну, шчыра,
я нічога дрэннага ў гэтым асабіста не бачу. Тое, што дзяржава, прымаючы ў свае шэрагі новага грамадзяніна, вымагае, каб гэты грамадзянін быў лаяльны ў стасунку да яе, гэта абсалютна нармальна. Вось, то бок, Слухай, шчыра, а, я так задумаўся, мне падавалася, што гэта ўвогуле па дэфолце адбываецца. Бо агулам, так, вось, не, што цікава, так, вось, у Великабрытаніі я бачу, як у Великабрытаніі адбываецца працэс набыцця натуралізацыі грамадзян, так? І скончваецца гэта ўсё тым, што людзей у нейкі дзень збіраюць у ратушы, прыходзіць прадстаўнік монарха, ось, у той момант гэта была яшчэ каралева. Я памятаю, што прыехала баронесса. Баронесса, якая сказала, што Her Majesty, так, папрасіла яе, ад яе імя, вось, прысутнічаць тут сёння, так? І людзі ўсе паўстаюць і чытаюць клятву на вернасць дзяржаве і монарху. У Польшчы такога няма. Калі я атрымаў польскае грамадзянства, я просто прыехаў у ўжанд, мне далі паперак, нават папачкі не далі да гэта паперка, ось, і гэта все, ну, вось, ідзі, гуляй. Ось, гэта, в прынцыпе, было ўсё. Ось, ніякай урачыстасці. Ось, то бок у Польшчы фактычна, вось, яно неяк так было прымалася, што нібыта па дэфолце. наколькі я ведаю, што калі ты атрымліваеш карту паляка, там трэба неяк заклараваць таксама, што ты адчуваеш сваю прыналежнасць да польскага народа. Вось, так, калі ты, і не толькі карту паляка, калі таксама сталы побыт па каранях, таксама, бо вось на гэтым сумоўі, так, якое адбываецца, ты дэкларуеш прыналежнасць да польскага народу. Ось, Ну, што лагічна. што абсалютна лагічна, насамрэч. Ось, адзінае, што, ну, гэта дадатковая папералогія, але ці яна фактычна адразу зробіць так, што ўсе будуць абсалютна лаяльнымі, ну, пашчырасць, ну, гэта ж паперак, так? То бок, калі нехта мае злыя намеры, то ніякі паперак гэтую асобу не паўстрымае. Ну, карацей, наступны пункт гэта падатковае резідэнцтва. Ось. Што таксама лагічна. Калі ты хочаш стаць грамадзянінам гэтай краіны, то, калі ласка, покажы сваю дэкларацыю. Не, покажы, што ты уносіш нешта ў развіццё гэтай краіны. То бок ты тут працуеш, тут плаціш падаткі. Так, то бок ты вось частка не толькі, скажем так, культурніцкай вось гэтай супольнасці, прабачце, калі ласка. Ось, але і у эканамічным плане ты таксама частка польскага грамадства і будуеш разам светлую будучыню гэтай краіны. Таксама абсалютна ніякіх пытанняў вось да гэтага у мяне няма. Чарговы пункт, чарговы слуп, на якім будзе апірацца агулам пераробленая сістэма набыцця грамадзянства, гэта даўжыня побыту іншаземца ў Польшчы. Пры гэтым Марчин Крывінскі падкрэсліў, што вось усе гэтыя размовы, у чарговы раз, дарэчы, гэта было падкрэслена апошнім часам, што вось усе гэтыя размовы пра грамадзянства за 3 гады і грамадзянства як цукерак, гэта ўсё лухта. Ось. Згодна са статыстыкай, якую мае дэпартамент па міграцыі, то бок ужанд да справ цудзяжэнцаў, 99% людзей, якія атрымліваюць тым ці іншым спосабам польскае грамадзянства, прожылі ў Польшчы мінімум 8 гадоў. То бок вось асобы, напрыклад, якія па польскіх каранях атрымоўваюць, і дзе там фактычна значна хутчэй можна гэта зрабіць, то гэта проста уламак. Так, то бок гэта вось месціцца ў граніцах у межах 1%, гэта там дзесяткі, можа пара сотень часам чалавек. Ось, то бок гэта незначны адсотак абсалютна. На дадзены момант яшчэ невядома, як будуць выглядаць канчатковыя прапановы адносна даўжыні побыту. Але з таго, што можна вось ужо ў дадзены момант пабачыць вось па дзеяннях ураду, то для іх гаворка не ідзе пра тое, каб максімальна падоўжыць гэтыя тэрміны. Увогуле, я недзе там, у некаторых размовах прабівалася такая інфармацыя ад журналістаў. Магчыма, гэта вось нейкі такі, ведаеш, што там нехта прысутнічаў ужо на гэтай закрытай частцы, так? Што хочуць зрабіць так, каб было мінімум 8 гадоў. Ось неяк замацаваць гэтыя 8 гадоў, каб не было сцежак такога, ведаеш, што нехта можа хутчэй атрымаць, напрыклад, так? Ось, але не будзе такога значнага падоўжання, як, напрыклад, у прапановах права і справядлівасці. Але трэба яшчэ пачакаць. Ось, мы, канечне ж, у нашым падкасці будзем гэта абсалютна асвятляць, бо гэта адна з галоўных тэмаў для мігрантскай супольнасці ў Польшчы апошнім часам. Як толькі з'явяцца
ужо прапановы. Вось, калі я змагу пачытаць тэкст законапраекту, то мы адразу будзем пісаць дадатковы выпуск, я так думаю. І апошні слуп — гэта вось той, пра які насамрэч вядома, ну, больш за ўсё можна сказаць, які такі выклікаў ці то усмешкі, часам усмешкі праз слёзы. І не толькі, дарэчы, не толькі ў іншаземцаў, паверце мне. Я чытаў на форумах на Выкопе, на Реддіце, ось, таксама глядзеў каментары, напрыклад, на Фейсбуку людзей. Якось палякі таксама гэта глядзяць на гэта з палітаваннем. Ось. Апошні слуп — тэст на грамадзянства, які трэба будзе здаць перад тым, як мець магчымасць падаць дакументы. Ці гэта нешта новае? Не, канечне. У шматлікіх краінах Еўропы такія тэсты даўно існуюць. Ось, ну, я таксама шмат разоў распавядаў, што я бачыў і ведаю, як гэта адбываецца ў Великабрытаніі. Некаторыя пытанні, вось, напрыклад, у брытанскім тэсце, яны абсалютна базавыя, то бок там з якіх нацый складаецца Великабрытанія. Нацыі — гэта ў сэнсе англічане, валійцы, там, ну, школьні, так? А ёсць пытаннічкі часам даволі дзіўныя, ось, пра якія можна падумаць, што гэта, ведаеш, напрыклад, у брытанскай школе у начальных класах распавядаюць нейкія цікавосткі пра каралёў, якія жылі 1000 гадоў таму, так? Ну, і іншаземец, які не хадзіў у брытанскую школу, можа фактычна гэтага не ведаць. Вось, але там сістэма такая, што трэба адказаць на мінімум 75% пытанняў. То бок няма таго, што ты мусіш быць выдатнікам абсалютным і мець 100%. Не. Вось, вяртаючыся да польскай сістэмы. Міністэрства ўнутраных спраў на сваіх акаунтах у соцсетках апублікавала ўжо 3 прыклады, некалькі, якія я вось у галаве маю. І, ну, па шчырасці, я на іх паглядзеў і падумаў, ну, а што тут складанага насамрэч? Вось. Пытанні былі такія. Падчас Грунвальдскай бітвы ў 1410 годзе узмацніла і варыянты адказу. Польска-літоўскую унію, ось, польска-украінскую унію, і там яшчэ быў трэці варыянт, я ўжо... Польска-нямецкую. Польска-нямецкую, ну, конечно, смешна. Ось. Ну, і тут, скажем так, адказ, я думаю, прынамсі для беларусаў, так, бо мы ўсё ж такі, прынамсі, калі я хадзіў у школу, мы даволі шмат вывучалі пра Великае княства Літоўскае. Ось, не ведаю, ці яно там змянілася ў дадзены момант, але Грунвальд мы таксама праходзілі. Ось, гэта ўсё ж такі і наша з вамі перамога. Нашыя дзяды ваявалі. І, то бок, адказ, можна сказаць, відавочны, з адным такім вось казусам, што частка Украіны таксама была часткай Великага княства Літоўскага. Так, то бок, і я бачу абурэнне з боку украінцаў, што, ну, тут, скажем так, можна дваяка адказаць. Ось, ну, але ўсё ж такі, перадусім, унія была польска, літоўская, але Літва была не ў сэнсе Літвы сучаснай, а Літва, вось... Великае княства Літоўскае. Другое пытанне. У гэтым годзе Польшча увайшла у групу найбольш развітых краін свету. За якой колькасці краін складаецца гэтая група? Так, ну і былі варыянты адказу. 20, 50, 100. Ось, то бок, ну, в прынцыпе, я разумею, што нехта можа не ведаць. Што не ўсе людзі, скажем так, глядзяць штодзённа навіны, чытаюць, не ведаю, там, газеты, магчыма, яшчэ не чытаю. Не ўсе глядзяць наш падкаст. Ну і апошняе пытанне, якое вось я бачу. Якія кандыдаты змагаліся за пасаду прэзідэнта на апошніх прэзідэнцкіх выбарах у Польшчы? Я думаю, што... У другім туры, менавіта. У другім туры прэзідэнцкіх выбараў. Канечне, я думаю, што нашы гледачы з усмешкай паглядзяць на гэта, бо яны то дакладна ведаюць. Зайчыкі і коцікі. Ось. І добра, бо трэба глядзець наш падкаст. Я пакуль што знайшоў яшчэ пытанне, прыклады. Было адкрытае пытанне, ці прынята, калі скараціць, ці прынята ў Польшчы даваць взяткі, лапувкі паліцыі. Хутчэй за ўсё, з таго, што мы ведаем, будуць нейкія пытанні на веданне польскай мовы, але такія з прыколам быццам бы. То бок, у прыкладах было прасклыняць слова «пшчова», таксама напісаць 5 найвялікшых польскіх гарадоў, і хутчэй за ўсё там будзе нейкая аўдыёзапіс, і напісаць вось правільна адзін сказ, які прагучаў. Па шчырасці, я, калі пабачыў прыклады ўсіх гэтых пытанняў, асабліва пра Польшчу ў 20 найлепшых
не, па ВВП найбагатшых краінаў, пра Караля Наўродскага і Рафала Часкоўскага, я быў вельмі задаволены. Гэта вось менавіта тое, для чаго таксама можа спатрэбіць наш падкаст. Гэта дадае дадатковую яму карысць, вагу, вартасць, дадатковую вартасць стварае. То мне падаецца, што людзі, якія глядзяць наш падкаст, маюць, значна больш шансаў здаць гэты тэст, чым тыя, хто не глядзіць. Вось, таму дзякую вам, што вы глядзіце. Спадзяемся, што вы таксама, вось, калі бачылі гэтае пытанне, адчувалі, вось, я ведаю вось гэты момант. Так, мы са свайго боку зробім усё магчымае, каб такія пытанні не былі праблемнымі. Палітычна-эканамічныя пытанні адносна Польшчы не былі праблемай для нашых гледачоў і глядачак. І яшчэ, што мы ведаем, што хутчэй за ўсё урад падніме патрабаванне па валоданню польскай мовы да ўзроўню B2. Зараз ён B1, той самы, як это, громкі, гучны праект ПІС казаў пра C1. Што ты пра гэта ўвогуле думаеш? Вось, тваё меркаванне. Ці B1 дастаткова, ці B2 слушна, а можа ўсё ж такі C1 сапраўды? Ведаеш, калі паглядзім на іншыя краіны, то сапраўды ў шматлікіх краінах дастаткова мець B1. Ось, то бок няма вось гэтых патрабаванняў, каб адразу скажу, што C1, які прапануе права і справядлівасць, гэта проста нейкі, не ведаю, яны гэта ўзялі са столі. Ось, я б зрабіў тэст на валоданне C1 сярод дэпутатаў права і справядлівасці. Ось, на пачатку. І я ўпэўнены, што былі б тыя, хто не здасць. Ось. Сапраўды. Ось, бо гэта ўжо сапраўды вельмі заавансаваны, так, узровень валодання граматыкай і не толькі граматыкай. Ось, то бок гэта не будзе прынята, я абсолютно перакананы. Нават калі праз пару гадоў права і справядлівасць стане кіруючай партыяй у Польшчы, то я перакананы, што яны гэтага не зробяць. Вось, пакуль што гэта гульня на электараце, вось, якую яны вядуць, вайна за электарат, якую яны вядуць з двумя канфедэрацыямі, ось, якія рвуцца ў Сейм. Скажем, адна ўжо ў Сейме, другая рвецца ў Сейм. Ось. Калі гаворка пра B2, ось, мне цяжка крыху ацаніць, ось, бо я ў апошнія тыдні, прызнаюся, я зрабіў пару тэсцікаў, ось, для сябе. Ось, то бок, у мяне ўзровень валодання прынамсі на пісьме, як у native спікера, ось, то бок, мне цяжка ацаніць. Я бачу розніцу паміж тэстам B1 і B2. Ось, але і адзін і другі я для сябе асабіста лічу вельмі простым, так, так атрымалася. Занадта доўга тут жыву. Ось, Я магу, напэўна, распавесці пра свой досвед, бо я менавіта вось вучыў гэтыя два ўзроўні, і B1, і B2, у школе польскі так, дарэчы, у які ёсць промокод на зніжку 15%. Вось. Промокод зроблена, конечно. Я вучыўся на курсе B1, потым мы там здаем вось унутры, я не здаваў панствовыя, бо я хачу адразу на B2, ці думаў нават на C1 здаваць, але ўжо думаю здаць крыху назад. Карацей, B1, і потым, калі я здаваў B2, B1 мне падаўся значна больш простым па шчырасці. Мне падаецца, што ўзровень B1, калі ты ўжо вось неяк у жыццё сваё ўключыў польскую мову, ты там нешта глядзіш, нешта чытаеш, слухаеш па-польску, намагаешся там пісаць ад рукі нешта, нават проста свае асабістыя заметкі ці там, не ведаю, таскі на дзень, то ён просты, і я б нават сказаў, што ён не патрабуе, гэта маё асабістае ўражанне, вялікага уключэння, я б так сказаў. То бок 100% там ёсць розныя такія хітрыкі, каб заблытаць цябе і каб ты даў неправільны адказ, то бок там вельмі нейкія падобныя штукі, але ўсё ж такі мне падаецца, што тэст на B1 гэта вельмі такі базавы ўзровень. Слухайце, ужо пасля запісу я зразумеў, што тут варта зрабіць дысклеймер, што я кажу, што такі экзамен здаваць проста пасля онлайн-курсаў на ўзроўні А1, амаль года працы з рэпетытаркай раз на тыдзень і пасля пройдзенага курса B1. Прычым офлайн у школе польскі на так, які моцна мяне абустануў. То бок не трэба ўспрымаць мои словы так, быццам бы можна проста чытаць польскія навіны, слухаць польскія падкасты, глядзець нейкія відэа на Ютубе, і будзе таксама лёгка здаваць. На жаль, не. Трэба ўсё ж такі рыхтавацца. B2 тэст, нягледзячы на тое, што там даволі, базавая структура тая ж, мне ўжо падаўся значна больш складаным. То бок ён ужо сапраўды патрабуе твайго включэння,
Ты павінен прям думаць над кожным заданнем, думаць над кожным сказам, які ты пішаш, думаць над кожным адказам. Прям думаць сапраўды. То бок на аўтамаце проста вось так, тыпу, зараз лёгка здам, прынаймні у мяне не атрымлівалася так. Я добра здаў і той, а B1 лепш. Мне падаецца, там у сярэднім адсоткаў на 10, напэўна. Але B2 адразу адчуваеш узровень, што это значна больш лепш. Там больш аўтэнтычныя тэксты, там аўтэнтычныя гэтыя аўдыадарожкі, якія ты слухаеш і потым адказваеш. У нас быў прыклад задання, дзе было быццам бы нейкая тэлепраграма, і там чалавек задаваў пытанне, забыў, як называецца прафесія, калі чалавек птушкамі займаецца. Арнітолог. І арнітолог, так. І ў яго была такая гаворка. Яна ўвогуле была незразумела. Першы, мне падаецца, 2 сказы, які ён казаў, я думаю, ці гэта ўвогуле польская мова? То яшчэ хацеў сказаць, што вось гэтае патрабаванне, напрыклад, бо, ведаеш, сярод палякаў агулам я шмат чуў такія меркаванні. Вось апошнія парачка гадоў, вось гэтая найбольш напружаная, так? Што вось гэтыя панаехаўшыя, так, не вывучаюць польскую мову. Вось, бо людзі і не мелі нават стымулу вывучаць. Вось, B1 тэст даволі проста. Вось. То бок людзі не уключаліся вось у гэтую супольнасць, не глядзелі, напрыклад, польскае тэлебачанне, польскія навіны, фільмы на польскай мове. Так? Вось. Іншая справа, што часам людзям складана знайсці, напрыклад, сяброў палякаў, так? Што значна абмяжоўвае ўсё ж такі. Вельмі крута мець у сваім найбліжэйшым поле нейкага нейтив спікера, так? 100%. Гэта адразу падцягвае твой узровень. Я вось гляджу па людзях са свайго найбліжшага асяроддзя. Узровень валодання адразу выстрэльвае. Бо ты пацягваеш і слэнг, напрыклад, так? Якому цябе нават не навучаць, бо гэта абшырная вельмі тэма, так? Магчыма, таксама вось гэтым крокам, каб падняць на одну ступень до B2, хочуць падштурхнуць іншаземцаў, вывучайце, калі ласачка, польскую мову. Так? Бо валоданне мовай, я таксама лічу, што валоданне мовай гэтай краіны гэта адна з найважнейшых рэчаў, калі ты хочаш стацца часткай гэтага грамадства. Ва ўзроўні B2, я па шчырасці асабіста не бачу нейкай вялікай трагедыі. C1 гэта трагедыя. B2 не асабліва. То бок гэта тое, што прынамсі сапраўды можна зрабіць. Трэба пастарацца. Мне таксама падаецца, што трэба пастарацца, але зробіш. Тым больш, што сапраўды ёсць выдатнейшая школа польскай мовы, і падказ зроблены ў Польшчы дае прамакод. І можна 15% сэканоміць яшчэ. І мы дакладна ведаем, што шматлікія з нашых гледачоў і глядачак ужо гэтым кодам скарысталіся. Трэба, мне падаецца, зрабіць заўвагу, што мы зараз, калі кажам, што вывучыць да B1 і B2, да B2 складання ўсё ж такі гэта патрабуе часу. Лёгка, мы ўсё ж такі кажам... Прабач, ласка, але ў цябе будзе 8 гадоў. Так, але пра іншае, што мы ўсё ж такі кажам менавіта хутчэй да беларусаў звяртаючыся, і беларусак да украінцаў, украінак, бо нам ўсё ж такі польская вывучаецца хутчэй і лягчэй, бо і блізкія мовы. І вось тут можа крыцца яшчэ адзін такі падводны камень, такая укрытае жаданне, каб мець усё ж такі больш новых грамадзян менавіта з блізкіх культурна краін. Чалавеку, напрыклад, з Азіі ці з Афрыкі значна складаней вывучыць славянскую мову, а польская мова гэта ўсё ж такі складаная славянская мова. Знайдзі мне простую славянскую мову, я так скажу. Так, усе славянскія мовы, яны аднолькава... З приколам. З приколам, так. То бок гэта сапраўды складаная мова. І людзям з найбліжэйшых культурных колаў, канечне ж, гэта значна прасцей. Можа быць. Окей, давай вернемся да тэсту на грамадзянства. Зразумела, што ён выклікае шмат жартаў, бо, мне падаецца, камусьці могуць падавацца пытанні занадта простымі, каму-то увогуле незразумелымі. Канал Zero праводзіў апытанне з гэтымі пытаннямі у дэпутатаў Сейма. Там было такое крыху крынжовае відэа з таго, што не ўсе дэпутаты адказвалі, хтосьці ўвогуле сыходзіў ад адказа на вельмі простыя пытанні, прычым на пытанні тыпу, ці можна даваць
взятку паліцэйскаму, тыпу, што вы не Клас. можаце на гэта адказаць. Просто цудоўнейш. Але што варта значыць пра дэпутатаў і дэпутатак, што былі і тыя, хто адказваў на гэтыя пытанні без праблемаў і ўсё. Я тут хачу дыскусію крыху, тваё меркаванне. Вось зразумела, што ёсць прыклады іншых краінаў, зразумела, што ёсць прыклад там Брытаніі. Наколькі ўвогуле, на твой погляд, такі тэст сапраўды нешта паказвае? Бо пытанні можна даведацца, вельмі умоўна, можна даведацца, пра што будуць пытанні агулам, можна проста падрыхтавацца, вывучыць і здаць і назаўтра забыць. Вот наколькі гэта сапраўды паказвае, што чалавек інтэгруецца? Агулам, ведаеш, і так і не, бо з аднаго боку, такі тэст фактычна можа паказаць, што ты заінтэграваны ў грамадства ў большай ступені, бо ты ўсё ж такі сочыш за навінамі. Ты ведаеш, хто быў у другім туры прэзідэнцкіх выбараў, так? Ты чуў пра тое, што Польшча становіцца, знаходзіўся ў працэсе, так? Розныя статыстыкі кажуць розныя крыху, але вось у гэтым годзе гэта дакладна павінна стацца. Польшча 20-я гаспадарка, эканоміка свету. Вось, пытанне з пчалой, добра, я думаю, што не ўсе палякі адкажуць на гэтае пытанне, сапраўды, я ўпэўнены. І вось, дарэчы, у мяне проста магчыма, нас некалі паглядзіць Кшыштоф Становскі, калі ласачка, правядзіце у прамым эфіры тэст на ўзровень C1 з дэпутатамі. Мне вельмі хацелася б гэта паглядзець, сапраўды. Я б узяў вялікае вядро папкорну і глядзеў бы проста з вялікім задавальненнем. Вось бы я ўпэўнены, што шмат хто не здасць. Вяртаючыся да тэсту. Я ўжо некалі казаў сваё меркаванне ў нашым падкасце, што я даволі крытычна стаўлюся да гэтага тэсту, бо з'явяцца падручнікі, можна будзе навучыцца. Але, ведаеш, тое, што ты навучыўся, гэта не азначае, што ты гэта прачуў. Так, То бок, найлепшае, што можна зрабіць, каб людзі іншаземцы лепш інтэграваліся, гэта перастаць штучна накручваць спіраль ксенафобію ў стасунку да мігрантаў. Бо увесь час я бачу ў каментарах, напрыклад, ці нават пад нашымі відэа, ці ў каментарах там на Фейсбуку, у Тыктоку, у Інстаграме, дзе беларусы і украінцы скардзяцца на тое, што ім цяжка знайсці нават сяброў, знаёмых. Ведаеш, калі ты жывеш у Варшаве, то яшчэ прасцей, бо гэта ўсё ж такі касмапалітычны лявацкі горад. Так, дзе ўзровень гэтай ксенафобіі, ён ўсё ж такі ніжэйшы, хаця ён ёсць, конечно. А іншая гаворка, калі ты жывеш, напрыклад, у нейкім маленькім гарадочку, так, ці яшчэ ў вёсцы, напрыклад, так, дзе ты будзеш проста, скажем так, верагоднасць таго, што ты сутыкнешся з астрацызмам з боку палякаў, яна значна большая. І табе будзе значна горш, значна цяжэй заінтэгравацца з гэтым грамадствам. То бок, вось гэта галоўнае, што трэба зрабіць. Тэст, канешне, ён нешта там пакажа. Але ці гэта адразу азначае, што чалавек ужо стаўся ментальна палякам? Не пакажа. Усе тэсты можна вызубрыць, даслоўна. Можна да них падрыхтавацца. А ці ёсць увогуле нейкі нармальны метад спраўдзіць, праверыць, заінтэграваўся чалавек ці не? Па шчырасці, гледзячы на розныя краіны свету, я не бачу нідзе нейкага такога святога граля, так? Нейкага спосаба, які дакладна дапаможа дзяржаве праверыць, ці гэты чалавек ужо стаўся часткай грамадства, ці не. Бо, напрыклад, у той жа Великабрытаніі, падаючыся на грамадзянства, ты мусіш атрымаць характарыстыку толькі не ад нейкіх дзяржаўных служб, толькі ад англічан. Некалькі асоб мусяць падпісаць, што яны пасвядчаюць, так, то бок дэкларуюць, што яны цябе ведаюць, ты добры чалавек, ты добра сябе паводзіш. Так, то бок, мы ж таксама разумеем, што гэта, як кажуць па-польску, піц навода, фотомонтаж. То бок, гэта што гэта паказвае? Я проста ведаю, як гэта робіцца. Людзі прыходзяць і сваіх там сяброў, знаёмых ці ў працы там просяць, возьмі падпіша, добра, давай падпішу. І ўсё. Ці гэта нешта паказвае?
Ну, не асабліва. Максімум, што можа паказаць, што ў цябе ёсць знаёмыя, якія гатовы за цябе падпісаць. Ну, гэта, канечне, таксама ўжо нешта. Вось. Ну, я б сказаў нават, што ўжо шмат нават. То Ну, бок ты магчыма. настолькі не валодаеш хаця б мовай, Але ты з што гэтымі, але ты... з гэтымі жа знаёмымі гэты чалавек можа ў пятніцу ўвечары нажрацца англійскага эля і пайсці буяніць у горадзе. То бок, ну, разумею, вось. То бок, ці гэта дае нейкую 100% гарантыю? Не. Нешта паказвае? Так. То бок, ўсё роўна няма рэцэпту. У розных краінах ёсць розныя метады, але ні адзін не дае 100% гарантыі. Мне здаецца, што такі метад проста, ну, не існуе ў свеце. Ось. Такое маё меркаванне. Ось, але, дарэчы, ось, хацелася б вельмі спытаць нашых гледачоў, глядачак, калі ласачка, напішыце свае меркаванні адносна менавіта гэтага тэсту. Ці, на вашу думку, пытанні, пастаўленыя вось такім спосабам, як прапануе Міністэрства ўнутраных спраў, фактычна пакажуць, што чалавек зінтэграваны з польскім грамадствам. І таксама хацеў бы спытаць вас, а якія б вы пытанні включылі вось у такі тэст? Якія пытанні, на вашу думку, могуць лепш паказаць, што кандыдат на польскае грамадзянства стаўся часткай грамадства гэтай краіны? Чакаем на вашы адказы. І наступная тэма гэтага выпуску, а як увогуле зараз можна атрымаць польскае грамадзянства? Які існуюць патрабаванні да гэтага, да чалавека, і якія ёсць шляхі? Распавядзі, калі ласка. Спосабаў усяго 3. Ёсць прывруцэнне абывательства, то вяртанне грамадзянства. Ну, гэта увогуле маргінальна, скажем так, адсотак. Цягам мінулага года, здаецца, 300 чалавек вярнуліся ў Польшу, сталіся зноў грамадзянамі гэтай краіны. Рэпатрыяцыя, так? Ось. 2 асноўныя шляхі, пра якія заўсёды ідзе гаворка. Гэта першае, гэта наданне абывательства праз прэзідэнта Рэчы Паспалітай. То бок, прэзідэнт сваёй воляй, ось, ён можа кожнай асобе даць гэтае грамадзянства. Там няма ўвогуле ніякіх патрабаванняў. Ось. То бок, не правяраецца ані твой узровень валодання мовай, ані ўвогуле нейкія іншыя рэчы. Але проста трэба максімальна, вось ты, скажем так, са свайго боку сам вырашаеш, як табе даказаць прэзідэнту, што ты годны таго, каб табе вось даць грамадзянства. Я асабіста ведаю як мінімум 2 асобы, вось, і гэта мои вельмі блізкія людзі, вось, якія яшчэ шмат гадоў таму падчас... Одна асоба яшчэ атрымала ад Камароўскага, другая асоба ад Анджэя Дуда. Вось. І... Але гэтыя асобы ўжо жылі нейкі час у Польшчы, там, розную колькасць гадоў. Так? То бок ты падаеш усе гэтыя дакументы, дзе табе яшчэ трэба і распісаць увогуле свой жыццёрыс, то бок сваю біяграфію. Так? Калі ёсць нават нейкія, магчыма, не да канца даказаныя карані, то бок усё трэба збіраць. Ім больш дакументаў ты збярэш, вось, тым лепш. І ўсё гэта адсылаецца ў канцылярыю прэзідэнта Рэчы Паспалітай. Да нядаўна гэта было яшчэ бясплатна. Цяпер там, здаецца, 1600 злотых, неяк так. Нешта такое. 1600. Так, раней гэта было бясплатна, і канцылярыя прэзідэнта была фактычна заваленая. Просто вось спробамі людзей. Просто ведаю, што людзі, прыехаўшы ў Польшу, ўжо адразу некаторыя падавалі вось гэтыя дакументы. Канечне, часцей за ўсё атрымоўвалі адмову. Ось. Але па статыстыцы цягам мінулага года, здаецца, 1500 прыкладна чалавек, неяк так, атрымалі польскае грамадзянства з рук прэзідэнта. Ось. Пры гэтым, як я ўжо падкрэсліваў, так, то бок прэзідэнт можа надаць кожнай асобе. Часта гэтым такім чынам атрымоўваюць, напрыклад, спартоўцы, так, вось, якія, прыехаўшы ў Польшу, і Польша хоча, каб яны прадстаўлялі краіну вось на там міжнароднай арэне спартовай. Ось. І ёсць другі шлях, і ён найбольш распаўсюджаны. Ось. І я таксама атрымаў вось такім чынам, і я думаю, многія нашы гледачы, гледачкі таксама, ось тыя, хто ўжо маюць грамадзянства. Гэта узнанне за абывателя праз воевода. Так? То бок, прызнанне цябе грамадзянінам, і гэта можа зрабіць воевода твайго воеводства. Ось. І тут ужо
Усё вельмі структурыравана, то бок ёсць цэлы артыкул 30 уставы о абыватэльстве польскім. Это вось тыя самыя знакамітыя пункты, пра якія мы там шмат разоў казалі, там пункт 6, там дзе 10 гадоў мінімум трэба пражыць у Польшчы, так. Ось. І тут ужо проста распісаны ўсе фактычна выпадкі. Там, дарэчы, іх вельмі шмат. Ось. Там ёсць і выпадкі там таксама з рознымі там, скажем так, даволі рэдкімі рэчамі, так, ось, але у асноўным, як людзі атрымоўваюць. Гэта сцежка праз атрыманне, перш за ўсё, карты рэзідэнта. Мне здаецца, што такіх людзей больш за ўсё. Ось. То бок, калі ты вучышся, працуеш, ось, і праз некалькі гадоў, 5 гадоў звычайна, так, ось, найчасцей, ты атрымоўваеш карту рэзідэнта, і пасля 3 гадоў жыцця ў Польшчы, так, ты можаш ужо падавацца на польскае грамадзянства. Пры гэтым табе па дарозе трэба яшчэ, па-першае, даказаць узровень валодання польскай мовай, так, гэта яшчэ перад картай рэзідэнта робіцца, так, ты павінен жыць у Польшчы, павінен працаваць і плаціць падаткі, то бок ты ўжо рэзідэнт. Вось, дарэчы, адносна рэзідэнцтва, вось гэты слуп, так, адзін са слупоў, пра які казаў Марцін Кірвінскі, ну, то як бы, калі чалавек тут жыве, ну, то ён тут і плаціць падаткі, так, то бок гэта нармальна. Ты рэзідэнт гэтай краіны, калі падатковы рэзідэнт, калі ты жывеш тут больш за 186 дзён. Больш за палову года, мне Так, больш за падаецца, палову там года, сэнс. так, вось. І ты ўжо падатковы рэзідэнт, то бок гэта як бы так па дэфолце, ось, ўжо, скажем так. Дык вось, здаецца мне, што так, здаецца, большасць вось, менавіта па гэтай сцежке атрымлівае. Сярод беларусаў, я думаю, даволі папулярная таксама сцежка вось праз, напрыклад, міжнародную ахову. Ось, міжнародная Але ахова, статус там бежанца. сэнс прыкладна той жа па самой справе, па сроках. Бо там таксама ты чакаеш ПМЖ. Калі гаворка пра тэрміны, то так, то яно вельмі падобна. Адзінае, што людзі, якія маюць менавіта статус бежанца, яны на год хутчэй. Менш. Они пасля ПМЖ карты рэзідэнта чакаюць не 3 гады, а 2. 2 гады, так. Але яны атрымоўваюць не карту рэзідэнта, яны атрымоўваюць карту сталага пабыту. Так, то бок, я таксама яе рабіў, вось, некалі, і там усё максімальна проста. Максімальнейша проста. Ось, то бок, я просто падаў дакументы, мне не трэба было, наколькі я памятаю, даказваць, што я працую, ось, там просто па дэфолце адразу был сталы побыт. Але ўжо пасля, пры падачы на грамадзянства, мне трэба было прынесці дакументы з працы, мне трэба было пацвердзіць узровень валодання польскай мовы. Адзінае, што у мяне польскія дыпломы дзённай форме навучання, так, вочнай форме навучання. І я просто прынес дыпломы, і ўсё. Ось. Яны паглядзелі так, што навучанне на польскай мове, скончанае ВНУ, акей, усё добра, калі ласка, праходзьце далей. Ось. Яшчэ таксама вельмі, адзін з найпапулярнейшых метадаў гэта шлюб. Шлюб з грамадзянінам ці грамадзянкай Польскай Рэспублікі. Ось, я таксама ведаю людзей, якія праходзілі па гэтай сцежцы. Ось, яна, скажем так, і крыху простшая, і крыху больш скамплікаваная, так, бо там крыху менш трэба быць усё ж такі пажыць у Польшчы. Гэта хутчэй па тэрмінах, ось, але там ёсць адзін пункт. Гэта такая даволі непрыемная працэдура вось гэтага сумове і кантролю. Так, то бок я, напрыклад, ведаю сярод маіх вельмі добрых знаёмых змешаны шлюб, так, полькі з грамадзянінам адной з краін Паўночнай Афрыкі. Ось, пры гэтым я абсалютна ведаю, што гэта абсалютна нармальны сапраўдны шлюб. Ось, і яны праходзілі праз гэта, да іх да хаты прыходзілі чыноўнікі з дэпартаменту па міграцыі, то бок з ужэнду да справ цудзаземцаў, ось, задавалі непрыемныя пытанні і дазвалялі сабе рабіць непрыемныя расійскія каментары. Ось, расійскія каментары, ось, тыпу, а што паляка не магла знайсці? Ось, і па шчырасці за такое павінны выкідваць з працы. Ось, просто адразу, бо гэта так быць проста не павінна. Але, ну, мы жывем, на жаль, у такім вось кепскім свеце, дзе такія людзі ёсць. Ось, іншы прыклад, таксама са шлюбам, але там беларуска з палякам. Ось, і там пытанняў не было такіх дрэнных. Ось, там так прыйшлі, праверылі,
запыталіся там прасілі вельмі шмат розных фотаздымкаў там даказу перапіскі вельмі старыя, напрыклад, з некалькігадовай даўніны, так. Просто хацелі сапраўды праверыць, ці гэта не некая фікцыя. Ну, і там таксама Мгм. не фікцыя, я гэта дакладна ведаю. Вось. І здаецца, што вось гэтыя некалькі спосабаў, яны найбольш распаўсюджаныя і найбольш папулярныя. І, канешне, ёсць яшчэ адзін, гэта вось польскія карані. Так, польскія карані, то бок і гэты шлях раздзяляецца таксама на два падшляхі, так, праз карту паляка, ось, ці адразу праз сталы побыт па каранях. Ось. Я думаю, што і сярод нашых гледачоў таксама ёсць вельмі шмат такіх людзей, ось, якія праходзілі праз менавіта гэты спосаб. Ось. І дакладна, прынамсі, я думаю, што кожны з нас ведае, прынамсі, адну асобу, якая вось такім чынам рабіла ці карту паляка, ці ўжо пасля там грамадзянства. Вось. Ну, тут усе вядома, трэба мець продкаў палякаў. Окей, мы паразмаўлялі пра спосабы зараз атрымаць польскае грамадзянства, дагэтуль яшчэ паразмаўлялі, як закон пра атрыманне польскага грамадзянства можа змяніцца. Мы яшчэ не ведаем дакладна, але вось ёсць нейкія, скажем так, слупы, па якіх хутчэй ўсё будзе змяняцца. А як ты ўвогуле ацэньваеш шансы, што Наўродскі падпіша гэты ўрадавы праект? Гэта добрае пытанне. Ось, на мой погляд, нас чакае, скажем так, спрэчка паміж малым і вялікім палацамі. Ось, бо я думаю, што Караль Наўродскі у твары у асобе сваёй канцылярыі, скажем так, ось, можа патрабаваць, каб, прынамсі, неяк там зрабіць больш жорсткім падыход адносна вось даўжыні побыту іншаземцаў у Польшчы. Ось. І тут будзе ўсё залежаць ад перамоваў, паміж главой дзяржавы і канцылярыі прэзідэса Рады міністраў, то бок прэм'ера Рэчы Паспалітай. Ось. Вельмі магчыма, што яны нейкім чынам дойдуць да паразумення, напрыклад, так званы гандаль, так, то бок калі ласка, добра, гаспадар прэзідэнт, падпішыце вось нашу прапанову, так, а мы ў адказ, напрыклад, прымем нейкую вашу уставу, так, вось, важную менавіта для вас. Вось, гэта такі даволі, скажем так, на мой погляд, даволі верагодная менавіта сцэнар, бо нейкія змены дакладна хочуць зрабіць іх усе палітычныя сілы Польшчы. Вось, і тут ужо проста трэба будзе неяк дамаўляцца. Наколькі ў іх атрымаецца дамаўляцца? Ну, тут ужо прадказаць вельмі цяжка. Тым больш, што вось апошнім часам, даслоўна 3 дні таму, вось мы записываемся ў нядзелю, а гэта было там серада, чацверг, была цэлая серыя ветаў прэзідэнта Карля Наўродскага. Ось, здаецца, было 5 ці 6. Ось, 5 ці 6 ветаў. І гэта рэкорд у гісторыі сучаснай Польшчы, каб прэзідэнт так блакаваў законы. Ось. То бок, верагодней за ўсё будзе прыняты нейкі праект закону на базе прапановаў ураду. Магчыма, з нейкімі зменамі, якія будзе патрабаваць унесці гаспадар прэзідэнт. Ось. І верагодней за ўсё менавіта такі законапраект будзе прыняты. Канечне ж, мы ж яшчэ не, вось як мы падпісвалі, мы яшчэ не бачылі законапраекты, якія прапануе ўрад. У нас ёсць толькі некаторыя, скажем так, камені міловыя, як кажуць па-польску, так? То бок вось такія пункты на дарожнай мапе, ось, якія ўжо былі прадстаўлены і якія ўжо можна абмяркоўваць. Шансаў на прыняцце, напрыклад, пісоўскага праекту закона, ось, менавіта таго найбольш жорсткага, так, які нарабіў столькі шуму, няма абсалютна ніякіх, бо сапраўды гэты праект закону гэта проста хацелі пажарсціць, ось, сур'ёзна, хацелі пажарсціць, але такім чынам яны гуляюцца на эмоцыях электарату, які ў дадзены момант даволі актыўна уцякае ад права справядлівасці, нават не да канфедэрацыі, а да Гжэгажа Браўна. І вось, дарэчы, гэта сапраўды робіцца ўсё большай і большай праблемай для права і справядлівасці, бо, як я ўжо шмат разоў падкрэсліваў, калі будзе так, што Гжэгажа Браўна трэба будзе ўзяць ва ўрад, то гэта будзе проста велізарнейшая праблема, можна нават сказаць, катастрофа для Польшчы. Перадусім, калі гаворка пра кантэкст стасункаў з
са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Вось. Таму вось так это выглядае на дадзены момант. Трэба яшчэ пачакаць на канчатковы тэкст, які будзе апублікаваны ў жандовым цэнтрам легіслацыі, вось РЦЛ. Гэта вось той дэпартамент у Сейме, так, які займаецца падрыхтоўкай законапраектаў, і дзе адбываюцца таксама гэтыя грамадскія абмеркаванні. Вось. Як толькі ён з'явіцца, мы дакладна яго прачытаем, ацэнсуем, ось, і распавядзем таксама нашым гледачам і глядачкам. І калі будзе грамадскае абмеркаванне, мы таксама будзем заклікаць пісаць свае меркаванні па гэтым законапраекце. Адзінае, што вядома абсалютна дакладна на дадзены момант, што змены будуць. Ось, што змены будуць. Падыход будзе крыху больш жорсткім. Гэта як мінімум, крыху больш жорсткім. І агулам з таго, што кажа, напрыклад, гаспадар Марчин Кірвінскі, што яны проста хочуць увогуле перабудаваць вось усю гэтую сістэму. Яна будзе абсалютна новай. Вось яны нават, вось што мяне зацікавіла, яны ўжываюць слова «новаторска». Вось. Новатарскі падыход. Вось. Ну, паглядзім, што яны, канешне, прыдумаюць. Вось. Я не спадаюся там чагосьці неверагодна новатарскага. Можа, ведаеш, занадта новатарскі не хочацца. Ну, вось, крылатачка, давайте без занадта новатарскіх, так. Вось. Хутчэй за ўсё будзе проста кампіляцыя вось розных досведаў розных краін Еўропы і Еўрапейскага Саюзу, так, вось, і будзе створаны вось нейкі такі новы абсалютны механізм атрымання іншаземцамі польскага грамадзянства. Окей. Гэта быў падкаст зроблена ў Польшчы. Мы з вамі абмяркоўвалі, што будзе далей з атрыманнем польскага грамадзянства для іншаземцаў, для нас з вамі. Падпісвайцеся на нас, падтрымлівайце нас праз Buy Me Coffee і Patreon, і да сустрэчы ў наступную сераду. Дзякуй. І, калі ласка, пішыце свае каментары наконт таго, вось, перадусім, якія пытанні вы бачылі вось у гэтым тэсце на грамадзянства. Увогуле, што вы думаеце пра гэтыя змены, ці, на вашу думку, гэта сапраўды добра для польскай дзяржавы. Вось. І, канешне ж, стаўце лайкі, падпісвайцеся на нас, калі ласка, дапамагайце нам з распаўсюдам нашых відэа і падтрымлівайце нас на Buy Me Coffee ці Patreon. І да сустрэчы праз тыдзень. Дзякую.